Шановныя слухачы, у эфіры радыётэатр плюс. Прапануем вашай увазе вадавіль «Чалавек, які не нарадзіўся» паводле абразка Міхася Чароты. Аўтар інсцэніроўкі і рэжысёр Соф'я Гурыч, кампазітар Юрый Семеняка. Ролі выконваюць народныя артысты СССР Геннадзь Аўсяннікаў і Здзіслаў Стома, народныя артысты Рэспублікі Беларусь Геннадзь Гарбук, Арнольд Памазан, Міхаіл Пятроў, Мікалай Кірычэнка, заслужаныя артысты Рэспублікі Барыс Барысёнак, Марыя Жінкевіч, артысты Алла Доўгая, Паліна Ротар, Валянціна Дземенкова, Святлана Нікіпелава, Маргарыта Патапчук, Александр Кашпіраў, Юрый Авер'янаў, Александр Курловіч, Валянцін Букін. Запіс 1984 года. Мои дороженькие. День добрый вам, любенькие. И вечер вам добрый, мои вы коханье. Бегали веселики, стежками да смешками, смешками да смешками, сыпали их сеяли, смешками потешками, смешками потешками. сеяли, шарками да смешками, сумату рассеяли, смешками потешками, Смешками потешками. Сядайте, мои дороженькие, сядайте и слухайте, что я вам скажу. Давайте перенесемся с вами у першыя гады становлення советской улады. Еще только закончилась война, еще только рабочая и селянская беднота почали вертаться до своих родных кутков, еще толькі пачала свободно дыхаць параненая войной зямелька. І вось у гэтыя часы і вярнуўся ў сваю вёску герой нашага апавядання Язэп Дрозд. І здарылася з ім, правду сказаць, даволі смешная гісторыя. Слухайце яе. Чалавек, які не нарадзіўся. Валасны выканаўчы камітэт. Яго старшыня, высокі хударлявы мужчына, сёння нешта не ў гуморы.
Непарадкі вялікія на воласці. Сельсоветы не выполняют загадаў, а зверху кого цягнуць? Вядома, мяне, старшыню воласнога, які ні днём, ні ноччу не мае вольнай хвіліны. Пісар Хапунчык, той самы пісар, які нёс гэтую пасаду ў воласці і ў старыя часы, злосна усміхнуўся, паглядзеў ва ўсе куткі канцелярыі і сказаў: А ўсё простое, что вы не один тут гаспадар, пане... Ой, тут, господи, товарищ старшыня. А успомните, даўней на ўсю воласць один старшыня і пісар, яго правая рука, а справа ішла, што куды там, ого, старшыні баяліся. Рабілі ўсё ад аднаго слова, а цяпер кіпу папер, спішаш на загады, а яны і вухам не вядуць. Пайшлі гэтыя аддзелы, загадчыкі, адным словам, пана... Фу ты, боже мой, что гэта со мной? Товарищ старшыня, дзе шматнянік, там дзіця без носа. Сыце! Годзе! Что такое? Ты, якім быў чортам Хапунчык, такім і астаўся. Мы, рабочыя сяляне, павінны душыць усякую эксплуатацыю і буржуазію, а ад цябе яшчэ царскай гарэлкай пахне. Не выбачайце, товарищ старшыня, самагонам не чыпаравы. А ну давай! Старшыні было не да жартаў. Яго мучыла думка, як выйсці чыстым ад рэвізійнай камісіі, якая на днях павінна з'явіцца ў воласць. Як быць? Што рабіць? На гэта пытанне старшыня і шукаў унутры сваёй асобы адказу. Ой, бяда, не пра мяне, захлынуўся у горы. Гэта ж трэба, да мяне едуць рэвізоры. Аж не мілы, белы свет, гэтакія госці покопаюцца, як след, раскопают штосьці. Як мне быць і што рабіць? Хто тут даў бы рады? Толькі в голову не згубіць, не зляцець з пасады. Ой, бяда, не пра мяне, захлынуўся у горы. Гэта ж трэба, да мяне едуць рэвізоры. Каля 12-й гадзіны раніцы у воласць пачынаў сходзіцца народ. Каму трэба, а каму і не трэба, кожны селянін лічыў за абавязак схадзіць у воласць, каб даведацца, што чуваць. Раптам дзверы пакоя старшыні адчыніліся, і туды нясмела увайшоў хлопец. Табе што трэба? Я до вас, товарищ волосной старшыня. Да мяне? А по якой справе? Ну, ды як бы вам гэта сказаць? Ну? Я жаніцца хочу. Ну, дык і што? Я ж табе не перашкаджаю, жаліся, а я тут пры чым? Ідзі ў аддзел запісу. Да не, я был, товарищ волосной старшыня, дык там без метрыкі не хочу записывать. Кажуць, каб метрыку дастаў. А то як жа? Дык бачыце, метрыкі няма? Як няма? Што значыць няма? Кожны чалавек павінен мець метрыку. Ты што? Ты што, згубіў яе? Да не згубіў. А сама згубілася. Ну, як нашага прыходу ў царкву перабудоўвалі на школу. Бог пакараў. Які чорт Бог? Поп кніжкі пазабіраў, ды неяк пагубляў.
А можа, в тую, дзе я быў запісаны, сенатцы заварочваў? А ты вось і круці галаву. Як няма метрыкі, значыцца, нічога не будзе. Запісацца не можна. Але ж Вот у мяне, так. товарищ волосны старшыня, документы ёсць. Во. Што? Послужны спіс, што быў у войску, а цяпер демобілізаваны. Што мне твои спісы ды роспісы? Мне патрэбна папера, каб я бачыў, дзе ты нарадзіўся, калі ты нарадзіўся, хто цябе хрысціў і калі цябе хрысціў, як цябе хрысціў. Але ж навошта ўсё гэта, товарищ волосны старшыня? Як гэта навошта? А можа, ты зусім не радзіўся? Ён ж мяне вучыць уздумаў. Ну так як жа, товарищ волосны старшыня не радзіўся, калі я вось тут стою у вашым пакоі? А можа, ты гэта не ты, а хто-нибудь іншы? Мало вас такіх прахвостаў ёсць. Дык мяне ж вёска ўся ведае, чый я, калі радзіўся, яна можа пасведчыць. Хто ведае? Што ведае? Мала ведаць. Трэба, каб на паперы было напісана і печаць пракладзена, што такі і такі грамадзянін сапраўды радзіўся, што подпісам і печаткаю сцвярджаецца. Разумееш ты, пень дурны? Ну, а годзе займаць час, дастань метрыку, тады і жаніся. Ідзі, ідзі. І хлопец, поцелепаўшы ад здзіўлення вачыма, выйшаў. Дома яго з нецярплівасцю чакала невеста. Першая красуня, я вам скажу, на всю волость, Настачка Печкина. Як хороша на сердцейку, як хороша на сердцейку, коли ти поруч з любви. На свете жить, коли есть любимый. Солнце светит, лес шумит, хутко и веселье будет. Я Зебка пришел. Я Зебка пришел. Ну что, я Зебка, хутко будем жениться. Ай, раней трэба радзіцца, а пасля ўжо жаніцца. Божухна, что ты кажешь? Даволі жартаў. Кажи правду, бо чакаць сілы не маю. Ай, да які там чорта жарты. Няма метрыкі. Дык волосны старшыня даказаў, што я не радзіўся. І я нічым не мог яго ўпэўніць. Хіба яго дзеркачы павылазілі? Ты ж перад ім сам стаяў.
Ды мала гэтага. Ён кажа, можа ты, гэта не ты. А хто іншы? Божухна. Ага, не ажаню, кажа, пакуль метрыкі ад папа не прынясеш. А той кудлаты чорт згубіў, каб ён галаву сваю згубіў. Ой, настолька. Як быць і што рабіць? Розуму не знаходжу. Вось жаніся. Старыми станем, покуль надумаются и оженят нас. Ух ты, горкое жыццё, с любым разлучая. Што рабіць? Куды ісці? Я і сам не знаю. Такою долею мириться я не в стане. Усё одолее. Сапраўднае каханне. Усё одолее. Сапраўднае каханне. Усю гэту ноч не спалася ні хлопцу, ні дзяўчыне. А назаўтра раніцою пачаў Язэп раіцца з бацькамі. Першы загаварыў стары Супрон, бацька Язэпа. Спынімся, мае прыгожанькія, на тым. Трэба ісці да папа і дастаць метрыку. Інакш нічога не выйдзе. Ага, запрагай, Язэпка, кульгавую кабылу і гайда да бліжэйшага папа. Ну, ужо ж, трэба зрабіць справу і хутчэй ажаніцца. Добра, еду. Но! Ці свет, ці світае, ці на зоры загаймае, а мой миленький голуб сивенький коніка сядлає. Но! Айцец Мікодым хадзіў па панадворку і ганяў індыкоў ад пшаніцы, якая сушылася на посцілках каля ганка. А
Убачивши незнайомого хлопца, ён, крекчучи, устал и подошел до брамы. Нечто незнайомый человече. Моего приходу ці не? Да не, я, батюшка, с Лупянского приходу. Ага, ведаю. Там у вас церкву скасовали. Ага. Дренна. Але нічого. Пойдем до покою. Угу. А вось сюди, у садок, у беседку, а? Там лавочка, столик. Ага. Пошли. Спасибо. При гэтых словах батюшка зірнуў на кішэню Язэпа, адкуль выглядала затычка бутэлькі з самагоном. Дякую, батюшка. Что скажете доброго? Да хочу, батюшка, метрику достать. Иначе жениться не можно. А вторую метрику наш батюшка сгубил. Як же так? Гэта-то не можно. Выдавать метрики мы можем только тем, кто у нашей церкве хрестился. Батюшка, а ці можна так записать книжку, ну не питая тут, у вас, хрещеный, и выдать метрику. Гэта милый супроть законов. Дык як же быть? Треба подумать. А что это у тебя торчит у кишени? Язэп зараз здагадаўся і выцягнуў бутэльку на стол. Отец Никодим шпарка скакануў на кухню и вярнуўся адтуль з добрай закускай. Будьма! Так, дрянно. Тяжко стало мое житье. Селяне отгорнулись от церквы. Терплю зневажение от парфиян. Ай-яй-яй. Батюшка, А давайте еще по одной. Давайте. Будьма! Вот что. Мы твою справу уладим. Уладим. Только ведаешь, тебе треба еще раз охреститься. Як гэта? Охреститься? Да так, нібы ты не родился. Да не смешно, батюшка. Батюшка, як то я не родился, коли я 3 года у Червоной армии воевал? Ай! Не псуй ты мне настрой! Ты! Так, не так усё страшно, як тобі здається. Треба позвати кумов, можна тих, які родителі хрестили. Як? Усадить ее в холодную воду, конечно, скинувши оденье, помажем, аллеем, обсуждаем молитвы, и ты человек. Понял? Батюшка, по правде, я хотел бы без всяких, гэтых штук отрымать метр. Не, на это ни один батюшка не сгодится. Не подрывай авторитет церквы святой. Ну, добре, батюшка, добре. Я згоден на все. Але каб ураз было зроблено. Это у нас хутка. Только ранее, як водится, вам треба записаться у волости. Значит, что? Ну, а у меня остановки не будет. Не будет. Знов у волость? Так, иначе мы не творим.
А, каб табе спрахнуть, каб табе... Стой, кажу! Язэп, як апантаны, выскочыў з бяседкі, адвязаў коня і паімчаў дамоў. Ну, каб на вас усіх Перун! Ну, каб на вас усіх! Каб на вас усіх! Ну что, сынок, усё наладжана? Наладжана. Няма мяне. Вось і все. А божечки! А яшчэ бацька на свет пусціць мог, а метрыку захаваць як трэба не мог. Что же робіцца? Вось, праз твою ласку езжу ад аднаго чорта до другога і нічога зрабіць не магу. Обоечки. Обоечки. Ну, чаго ты пазіраеш, як кабыла на рэзгіны? Няма мяне, разумееш, няма. Я яшчэ не радзіўся. У гэты самы вечар па просьбе Супрона, бацькі Язэпа, які лічыўся паважаным чалавекам на ўсю вёску, старшыня сельсавета склікаў сход. Товарищи! Мы собрались сёння, каб вынести усім грамадствам постанову, что сын Супрона Дрозда, Язэп Дрозд, сапраўды родился. Тихо! Первое слово Рыгору Концовеньку. Товарищи громадяне и кабеты! Нам іншай улады не трэба, як толькі савецкую. Мы любим яе, яна нас бароніць. Мы сами улада, бо мы сяляне и рабочие. Значится, нам так само треба жаниться, як усім. Але старшыня нашей волости бюрократ, и он гэтага не хоча. Ну, вот. Кто не ведае Язэпа Дрозда, які родился и хоча жаниться? А гэты бюрократ з воласці кажа, што Язэп Дроздоў не нарадзіўся і не дазваляе, каб ён жаніўся. Я, мужчынкі і кабеткі, чуў некалькі дзён назад, як гэты самы Язэп даказваў старшыні, што ён радзіўся і 3 гады праліваў кроў за нас у Чырвонай арміі. А гэты бюрократ лайдак кажа, што не. Я стоял за дверыма, и ох, як хотелось мне вылаять бюрократа за несправедливость, якую он наносит Язэпу, а значится и всему нашему громадству. И вы сами, мужчинки, ведаете, что я сам пил горелку на хрэзбинах Язэпа. И помни, як теперь, что пришёвший домой с хрэзбин, трохи побил жонту. Правильно! Вот як было. И мы помним. Ён что, здурел гэта старшыня? Потребуе Язэпа яшчэ раз народиться? Тихо! Слухайте сюды. А у маім грамадстве нема таких, якія не родились. А тое, что у воласці паклёп узводит на Язэпа Дрозда, это есть провокация, якая карается советскими законами и мировым судом. Язэп Дрозд родился, и як демобилизованный чырвонаармеец мае право вступить у законный шлюб з Настулею, якая так само хоче выйти за яго замуж.
Усё, тихо. Усё гэта будзе занесена ў протокол і падпісана усімі грамотными громадянами вёски. А ну, подходьте. А мы Завтра ни свет, ни зара. Язэп з протоколом знов быў у воласці. Пісар Хапунчык прочитаў протокол і скоса поглядзеў на Язэпа. Што гэта ты вёску бунтуеш, га? А ты ведаеш, што за гэта можа быць? Ды там нічога такога няма. А што рабіць, калі воласць не верыць, што я радзіўся? То вось, моя вёска аб гэтым сведчыць. Маны тут няма. Бач ты, разумнік. А метрыка дзе? Дык навошта мне метрыка? Грамадства сведчыць, што я радзіўся. Грамадства. Бач, навучылі вас гаварыць. Так, бяры сваю паперу, прыедзеш заўтра да старшыні. Ён у нас хрысціць, жэніць, хавае. А зараз пшал вон. Што? Пшал вон. Да нікуды я не пайду. Я дачакаюся старшыні. Я дакажу. А, вось і ён. Добрый день. Ты что, знал жениться? Куды там? Не аб метрыку. Без яе вы не записываете? Во, глядзіце, протокол грамадства, што я сапраўды радзіўся. У чым вы? Вы сумняваліся? Папера. Вот что. Придешь завтра? Не, сёння. Зараз атрымаю всё. Ты что? Ты тут не хулиган, не хулиган. По закону належит записать дзіцё на працягу 3 дзён. А за все просрочные дни повинна заплатить штраф. Правильно. Так, тебе колькі гадоў? Ага? 24. Эй, писар Хапунчик, возьми шоты и подлічы, колькі штрафу трэба ўзяць за 24 гады. Заплатишь штраф, атрымаешь метрыку. Ах, во вам, а не штраф, скулу. Гэта здзекі з мяне. Я не попущу, да я вас зараз тут. Ты не кричи. Кричи. Я при виконанні обов'язку. Ага. Я тут покуль господар. Шельмы, вы, а не господары. Больше не будем терпеть таких поганцев. Да я вас зараз, Караул! Ах, вы, шельмы! Бандит, бейте за мне! Ай! Невядома, чым бы ўсё гэта скончылася. Каб у гэты час не ўвайшлі незнаёмыя людзі з вялікімі жоўтымі портфелямі. Ревизия. Добрый день, товарищи. Добрый день. Вось, поглядите, товарищи, як ідуть справы ў нашай волости. Вось, поглядите. Тихо ты! Молчать! Не, молчать не буду. Нехай вышэйшае начальство бачыць. Нехай бачыць, які у нас гаспадары ў волости. Шельмы! Тише, ну не хвалюйтесь, товарищ. Мы уже познакомились с вашей справой. Так. Идите домой, все будет уладжено. Будет уладжено. Обещаем вам, товарищ. Прошу вас, товарищи, сюды. Прошу, коли ласка. О, вось и протокол. Ну, той самый сельского сходу об справе Язепа Дрозда. Ну, об яким нам позвонили с сельсовета. Глядите, товарищи, и резолюция уже есть. Червонными чернилами написано. Читайте.
ЗАГС выканаць. Лічыць Язэпа Дразда нерадзіўшымся, як не маючага пасведчання. Жаніцца з якой бы то ни было дзяўчынай забараняецца. А? Старшыня воласнога камітэта Андрей Стрэмка. А так? Язэп у гэты час, прыплёўшыся дамоў, вырашыў зрабіць так, як яшчэ ні адзін з хлопцаў у іх вёсцы не рабіў. Настолька, давай будем жить так, без запису волости, без шлюбу. Як так, Язэпка? Не, болей я не пойду кланяться кожному чорту. Настолька, хіба шчыра кахаючы адно другога, без гэтых запісаў не можна жыць? Подумай хорошенько, абмазгуй і больш прыслухайся да свайго сэрца. Яно не ашукае цябе. Паслухай сэрцайка сваё. Яно падкажа и не ошукае. Я веру, ведаю тебе. Ты мой один, мой любимый. Послухай сэрцайка сваё. У ім няма падману. Повер. Тебе я веру, любый мой, мы як одно суквецце. И не разлучить нас с тобой. И не разлучить нас с тобой. И не разлучить нас с тобой. Ничто на свете. Я на все згодна, Язэпка. Але мама... Ой, мама, яна залемантуе, я ведаю. Не отдам, скажа, ни за что не отдам тебе без шлюбу. Батьку так-сяк можна уламаць, а маці... Так, мои бацькі таксама падымуць гармідар. Але я больш ні да папа, ні да старшыні і кроку не зраблю. Заві сваіх бацькоў, а я хутенька збегаю за сваімі. І тут жа, зараз жа, і вырашым. Бягу, Настулька, бягу, бягу. Розкахіліць ветіка, но Бог киває чудом, як хороша на серцейку, як хороша на серцейку, коли ти поруч з любви. Нарвуя в полі зелька, обмикає туман.
Ты где ж гэта видно, каб гэтак жаниться? Узял за руку, да и повел дочку до хаты. З метро. Батька, ты не батька. Чего молчишь, огонечки? Коли не хочете выдать меня замуж так, як мы хочем, то вот возьму и зроблю дитё. Что, дочушка, ты... Как так? Няхай вам буде сором. Огонечки, ты ось чего ты хочешь? Добро выгодовала дочушку на свою голову. Божечки, а чему ж я тебя у ножовках купаючи не утопила? Эй, ты, стальная менташка! Кажу, не разбивай дитяти счастья! Не переч, коли хочет жениться. Ці нам не все равно, як яны оженяться, аби жили у згоде и достатки. Ой, ты, старая... У гэты час дзверы адчыніліся, і на парозе стаў Язэп. Настулька, мои бацьки сгодились так жениться, як я хочу. Язепка! Настулька! Ага! Раз так, то бывай, мамка и татка. Бывайте здоровы. Подставу мне не треба. Язеп? Ага. Пойдем, коли твои батьки примут. Пошли! Куди Пошли, Язеп, пошли! Почекай, дочухна, почекай! Что? Бач ты не є! Дай же хоть благословлю на дорогу! А все-таки наше взяло. Ой, Божечка, який ж я дурний бив, що обівав пороги гэтых шельмаў у волості. А каханне наша Настулька не зменшится ж. Еще мацней будем кахать, Язепка. Ага. Обея веру любимо, мы як одно суквете. И не разлучит нас с тобой. И не разлучить нас с тобой. И не разлучит нас с тобой. Ничто на свете. А праз 2 тыдні такі баль задалі бацькі маладых, што вёска, як жыве, не бачила. Усім ви так пригоже жити, як Язеп на стулі. Тихо! А помните наш сход? А постанову? Язеп Дрозд не родился. Як гэта не родился, коли есть постанова сходу, что родился? Бегали веселики, стежками да не смешками, сыпали их сеяли, смешками-потешками, смешками-потешками. Сыпали,
суматоху развеяли, смешками, потешками, смешками, потешками. Вось так, каханенькие вы мои родненькие, и оженился наш Язэп Дрозд с першей красуней во всей окрузе, Насточкой Печкиной. И, правду кажучи, як наново народился человек. Написал гэты образок Михась Чарот, а режиссер Софья Гурыч по мотивах написанного створила водевиль и поставила его у радиотеатры. Песни на словы поэта Артура Вольского написал композитор Юрий Семеняка. А роли выконывали артисты Здислав Стома, Геннадий Гарбук, Арнольд Помазан, Борис Борисенок, Михаил Петров, Тамара Николаева, Мария Зинкевич, Алла Долгая, Полина Ротер, Валентина Деменкова, Светлана Никипелова, Маргарита Потапчук, Александр Кашперов, Юрий Аверьянов, Александр Курлович, Николай Кириченко, Валентин Букин. Гукорежиссеры Виктор Лещанок и Эдуард Мартенс, гукооператоры Софья Безлюдова, Татьяна Сидорова. У передачи прымаў удзел камерна-інструментальны ансамбль и группа хору белорусского телебачення и радио. А вел передачу я. А? Познали? Геннадий Овсянников. Усяго вам добрага, каханенькие вы мои голубочки и голубочки. Just